Кліматычныя паясы зямлі. Мінулым разам мы размаўлялі з вамі пра надвор'е, а сёння паразважаем пра клімат. Чым жа адрозніваюцца гэтыя два паняцця? Надвор'е – гэта тое, што мы вызначаем, вызірнуўшы за акно. Альбо па-навуковаму гэта стан трапасферы ў пэўны момант часу на канкрэтнай тэрыторыі. А вось клімат – паняцце больш глобальнае. Назіраючы за надвор'ем у сваёй мясцовасці кожны дзень на працягу года, а можа і некалькі гадоў, мы бачым, што з году ў год надвор'е паўтараецца, а значыць, тут вядзецца ўжо пра клімат. Клімат – гэта шматгадовы рэжым надвор'я ў межах пэўнай тэрыторыі. Дарэчы, не толькі наша планета мае свой клімат, але і іншыя – Марс, Венера, любая планета, якая мае атмасферу. Але клімат бывае вельмі розным. Сёння мы з вамі паспрабуем разабрацца, ад чаго залежыць клімат. Што такое кліматычныя паясы і колькі іх на нашай планеце? Як адрозніваецца клімат у розных мясцінах? Кліматычныя паясы. Само слова «клімат» азначае на грэцкай мове «нахіл». А што ж гэта за нахіл такі? Што да чаго нахіляецца і пры чым тут кліматычныя ўмовы? А вось што прыносіць на нашу планету цеплыню? Сонечныя промні. А яны падаюць на паверхню зямлі пад рознымі вугламі і таму аддаюць розную колькасць сонечнай энергіі. У выніку тэмпература зямной паверхні змяняецца ад экватара да палюсоў, бо чым меншы вугал падзення промняў, тым халаднейшае паветра. Адпаведна, і кліматычныя ўмовы змяняюцца ад экватара да полюсаў. Геаграфічная шырата становіцца галоўным кліматаўтваральным фактарам. У адпаведнасці з шыротнымі падзеламі размяшчаюцца шырокія палосы зямной паверхні з рознымі кліматычнымі ўмовамі. Яны адрозніваюцца тэмпературай, колькасцю ападкаў. Гэта і ёсць кліматычныя паясы, вобласці зямной паверхні з адносна аднароднымі кліматычнымі умовамі. Давайце паглядзім на кліматычную карту свету. Усяго кліматычных паясоў 13, 7 асноўных і 6 пераходных. Але паясы сіметрычна паўтараюцца ў паўднёвым і паўночным паўшар'і, таму колераў на карце толькі 7. Межы кліматычных паясоў праходзяць не роўна ўздоўж паралеляў, а выгінаюцца, а часам і перарываюцца. Пасярэдзіне мы бачым адзін экватарыяльны пояс, бо экватар у нас толькі адзін. Абапал экватарыяльнага пояса ідуць пераходныя паясы, субэкватарыяльныя. На тое, што яны пераходныя, указвае прыстаўка «суб». Далей два трапічныя паясы, кожны ў сваім паўшар'і. Зноў пераход, гэта значыць два субтрапічныя паясы. Тады два ўмераныя паясы. А далей у паўночным паўшар'і субарктычны і арктычны паясы. А ў паўднёвым паўшар'і субантарктычны і антарктычны паясы. Чым жа адрозніваюцца асноўныя і пераходныя кліматычныя паясы? У межах асноўных кліматычных паясоў на працягу года пераважае адзін тып паветраных мас. А ў пераходных паясах паветраныя масы змяняюцца адпаведна з сезонамі і прыходзяць яны з суседніх кліматычных паясоў. Улетку у пераходныя паясы паступаюць паветраныя масы з тэрыторыі блізкіх да экватару, а ўзімку з тых, што бліжэй да полюса. Напрыклад, у субтрапічным поясе улетку пануюць трапічныя паветраныя масы, а ўзімку умераныя. Кліматычныя вобласці. Большасць кліматычных паясоў дастаткова аднародныя, бо ўсе паказнікі клімату там аднародныя. Але ў межах некаторых з іх вылучаюцца кліматычныя вобласці з розным тыпам клімату. Такія вобласці могуць адрознівацца колькасцю ападкаў, сярэдняй тэмпературай у розныя месяцы, пастаянным ці сезонным ветрам. Кліматычная вобласць – гэта частка кліматычнага пояса, у якой сфарміраваўся пэўны тып клімату.
Кліматычныя вобласці вылучаюцца толькі ў межах трапічных, субтрапічных і ўмераных паясоў. У трапічным поясе кліматычныя вобласці адрозніваюцца паводле колькасці ападкаў, у пустынным тыпе клімату іх значна менш, а ў вільготным тыпе клімату значна больш. У субтрапічных і ўмераных паясах вылучаюць іншыя кліматычныя вобласці з марскім тыпам клімату альбо кантынентальным, міжземнаморскім альбо муссонным, клімат усходніх і заходніх узбярэжжаў. Існаванне кліматычных абласцей – праява азанальнасці геаграфічнай абалонкі і вынік таго, што розныя мясціны знаходзяцца на рознай адлегласці ад акіянаў, маюць розны рэльеф, на іх уздзейнічаюць розныя вятры, па-рознаму ўплываюць марскія цячэнні. У экватарыяльных шыротах фарміруецца экватарыяльны пояс. Тут увесь час лета, гарачае, вільготнае, тэмпература трымаецца на ўзроўні 26-28 градусаў. Атмасферны ціск тут вельмі нізкі, таму гарачае паветра і вадзяная пара ўвесь час уздымаюцца ўгору і ўтвараюць кучава-дажджавыя аблокі, а тыя праліваюцца ліўневымі дажджамі, часта з навальніцамі. Экватарыяльны пояс – самая увільготненая частка зямной паверхні. Такі клімат вельмі падабаецца вільготным экватарыяльным лясам. У субэкватарыяльным клімаце таксама вельмі горача, але не так вільготна. Узімку тут суха, пануюць гарачыя і вельмі сухія трапічныя масы. А ўлетку вільготна, экватарыяльныя паветраныя масы прыносяць дажджы. У трапічных шыротах абодвух паўшар'яў знаходзяцца трапічныя паясы. На працягу года тут пануюць высокія тэмпературы. Гэта тэрыторыя вельмі высокага атмасфернага ціску. Таму паветра хоць і награваецца, але вадзяная пара не ўзнімаецца і не ўтварае аблокаў. У выніку ў тропіках вельмі мала ападкаў. Неба тут практычна ўвесь час бясхмарнае, і таму паветра ўлетку награваецца мацней, чым на экватары. Улетку тэмпература паветра ў сярэднім трымаецца на ўзроўні плюс 35 градусаў, а ўзімку апускаецца да плюс 15, плюс 25. Тропікі – самы спякотны кліматычны пояс. Нездарма тут размешчаны самыя вялікія пустыні свету. У межах трапічных паясоў вылучаюць 3 вобласці з рознымі тыпамі клімату. Клімат заходніх узбярэжжаў – сухі і адносна прахалодны, з багатымі росамі і туманамі. Клімат усходніх узбярэжжаў больш вільготны, а трапічны кантынентальны – сухі і гарачы. Субтрапічныя паясы ўлетку трапляюць пад уплыў трапічных паветраных мас, а ўзімку – умераных. Улетку сярэдняя тэмпература павышаецца да плюс 20, плюс 28 градусаў, а ўзімку апускаецца да плюс 4, плюс 10 градусаў. У субтрапічных паясах таксама вылучаюць розныя кліматычныя вобласці. На захадзе мацерыкоў фарміруецца міжземнаморскі тып клімату з сухім і гарачым летам і цёплай зімой, а на ўсходзе фарміруецца больш вільготны тып клімату з гарачым дажджавым летам і прахалоднай вільготнай зімой. А ў цэнтральных частках мацерыкоў пануе субтрапічны кантынентальны клімат з гарачым і сухім летам, адносна халоднай сухой зімой. У тропіках і субтропіках размешчаныя самыя засушлівыя пустыні. У той жа час гэта месца нараджэння самых старажытных цывілізацый у гісторыі чалавецтва. Давайце паспрабуем вызначыць клімат Беларусі, у якім кліматычным поясе мы жывём. Ва ўмераным. Так, тут пануюць умераныя паветраныя масы. Але звярніце ўвагу на кліматычную карту свету. Умераны пояс у паўднёвым паўшар'і афарбаваны раўнамерна. А вось у паўночным паўшар'і мы бачым ажно 4 адценні колеру, а гэта 4 розныя кліматычныя вобласці. Чаму так здарылася? Рэч у тым, што на поўдні ва ўмераных кліматычных паясах апынулася амаль суцэльна водная прастора,
а на поўначы велізарны масіў сушы са сваімі асаблівасцямі ў цэнтры і на ўскраінах. Наша кліматычная вобласць умерана кантынентальная. Што гэта азначае? Цёплае лета, адносна халодная зіма, няшмат ападкаў. Але калі рухацца яшчэ далей у глыб кантынента, то мы знойдзем вобласць больш рэзкіх кліматычных пераходаў. Гэта вобласць кантынентальнага клімату, як, напрыклад, у Манголіі. Там гарачае лета, вельмі марозная зіма і сухое паветра. Марскі клімат пераважае на заходніх узбярэжжах мацерыкоў. Тут круглы год дзьмуць вятры з акіянаў, якія прыносяць сюды вельмі шмат ападкаў. Таму лета тут не гарачае, а зіма мяккая. Менавіта такі клімат уласцівы Великабрытаніі і Швецыі. А вось на ўсходніх узбярэжжах Еўразіі фарміруецца мусонны тып клімату. Напрыклад, улетку на японскіх выспах прахалодна і вільготна, бо акіянскі мусон прыносіць сюды моцныя ападкі, а ўзімку вельмі марозна і суха, бо зімовы мусон дзьме з кантынента. Самыя халодныя кліматычныя паясы – гэта арктычны і антарктычны, размешчаныя ў палярных абласцях Зямлі. Зямная паверхня атрымлівае тут мала сонечнага цяпла нават падчас палярнага дня. Самы суровы клімат у Антарктыдзе. Тут увесь год трымаецца адмоўная тэмпература. Гэта самы высокі мацярык самай вялікай таўшчынёй снежнага покрыва. А вось у Арктыцы клімат мякчэйшы. Улетку тэмпература падымаецца да +2. Сюды даходзяць цёплыя цячэнні, у тым ліку цёплыя воды, гальфстрыма. Да і сам паўночны ледавіты акіян, які атачае Арктыку, цяплейшы за паўднёвы, бо ў яго ўпадае шмат рэк, а іх воды адносна цёплыя. У субарктычным і субантарктычных паясах лета кароткае, прахалоднае і вільготнае, сярэдняй тэмпературай +5, +10 градусаў, а зіма доўгая, вельмі марозная і маласнежная, сярэдняй тэмпературай да -55 градусаў. Глобальныя змены клімату. Клімат Зямлі не заўсёды быў такім, як сёння. Ён вельмі змяніўся за апошнія тысячагоддзі, а тым больш за мільёны гадоў. Апошнія некалькі стагоддзяў клімат Зямлі таксама змяніўся, але не вельмі заўважна. А вось з сярэдзіны 20-го стагоддзя гэтыя змены набылі значна большы маштаб. Часцей за ўсё, кажучы пра змены ў клімаце, мы чуем тэрмін «глобальнае пацяпленне». Але гэты тэрмін не зусім карэктны, бо не толькі пацяпленне пагражае Зямлі. Напрыклад, гальфстрым, цёплае марское цячэнне, запавольвае свой рух, і гэта, наадварот, пагражае Еўропе моцным пахаладаннем. За апошнія 100 год сярэдняя тэмпература на Зямлі павялічылася амаль на 1 градус. Павышэнне тэмпературы адбываецца нераўнамерна. Еўропа награваецца ўдвая хутчэй за іншыя часткі свету. Але, як разлічылі навукоўцы, да 2050 года па ўсёй планеце сярэдняя тэмпература можа павялічыцца яшчэ на 1,5 градуса. Здавалася б, няшмат, але наступствы такога пацяплення могуць быць вельмі сур'ёзнымі. Павысіцца ўзровень мора, што пагражае затапленнем некаторым дзяржавам. Павялічыцца магутнасць і частата экстрэмальных прыродных з'яваў, такіх як ураганы, засухі, штормы. Павялічыцца дэфіцыт вады. Узнікне пагроза апустыньвання земляў, знізіцца ураджайнасць. Зменшыцца біяразнастайнасць і знікнуць некаторыя віды раслін і жывёл. А ці вы адчуваеце на сабе змену клімату? Запамінаем. У залежнасці ад пераважнага тыпу паветраных мас вылучаюць розныя кліматычныя паясы. Кліматычны пояс – гэта вобласць зямной паверхні з адносна аднароднымі кліматычнымі умовамі. Давайте разам паглядзім на кліматычную карту свету і назовём 7 асноўных кліматычных паясоў. Экватарыяльны, 2 трапічныя, 2 умераныя, так, арктычны і антарктычны. І 6 пераходных.
2 субэкватарыяльныя, 2 субтрапічныя, так, субарктычны і субантарктычны. У асноўных кліматычных паясах на працягу года пануе адна паветраная маса, а ў пераходных адбываецца сезонная змена паветраных мас. У межах кліматычных паясоў вылучаюць кліматычныя вобласці з рознымі тыпамі клімату.